Дзень добры, паважаныя гледачы, вы зноў на канале Еўрарадыё, і гэта праграма «Пасля Лукашэнкі». Меня зовут Александр Кнарович. Мы абмяркоўваем, якія рэформы патрэбны той новай Беларусі, у якой мы ўсе жадаем калісьці жыць. Сёння мы абмяркуем мясцовае самакіраванне. Падаецца, гэта вельмі сумная тэма, але гэта толькі падаецца. Уявіце сябе, жыхары Магілёва на агульнагарадскім рэферэндуме знялі мэра Магілёва. 28% галасоў прыйшло, прагаласавала супраць, і ты больш не працуеш. Можете себе уявіць? А менавіта так адбылося ў Кракаве ў маі гэтага года, калі знялі, не ведаю, ці знялі ўжо, ці выказалі вотум недаверы мэру. Чаму? Таму што ён вельмі хутка павышаў кошты ў гарадскім транспарце, таму што ён вельмі неўдала вводзіў у горадзе такія зялёныя зоны, і был нейкія падзоры на то, што там ёсць нейкая карупцыя, кумаўство, як то кажуць па-руску, і так далей. І вы мяне запытаецеся, што з гэтай нагоды думае прэзідэнт? А нічога. Прэзідэнт краіны не мае да гэтага пытання ніякага дачынення. Гэта вырашаюць самыя жыхары гэтага горада. Ці уявіце яшчэ адзін прыклад. Вось, напрыклад, у Менску з 2000 праектаў, якія былі пададзены на гарадскі конкурс, жыхары самыя вырашаюць, куды патраціць 25 мільёнаў еўра. Вось так, простым галасаваннем вырашаюць, ці то будзе некае дадатковае азелененне, ці дапамога жывёлам, якія жывуць у горадзе, ці нешта іншае. Ці можа так адбывацца ў Менску? Пакуль не, а менавіта так адбываецца ў Варшаве. Сёння мы абмяркоўваем вось такі магчымы прыклад Польшчы як мясцовага рэалізацыі вось гэтых тэзісаў мясцовага самакіравання, і абмяркоўваем з госцем нашай студыі, з прадпрымальнікам Сергеем Пенчуком, які раней жыў у вёске пад Менскам, а зараз жыве ў вёске пад Варшавай і вельмі шмат піша пра мясцовае самакіраванне. Дзень добры, Сергей, дзякуй вялікі, што завіталі сёння да нас. І, канешне, першае пытанне, вось вы шмат пішаце, у чым асноўная розніца паміж мясцовым кіраваннем, недзе ў Бараўлянах ці ў малым беларускім горадзе, і вось у той частцы Польшы, дзе вы зараз жывеце? Мабыць, асноўная розніца ў тым, што людзі, якія насяляюць там умоўныя бараўляны, для мяне яны не ўмоўныя, а ўвогуле самы што ні на ёсць канкрэтныя, бо я там пражыў каля 10 год, можа трохі больш, і той населены пункт малы ці нават і вялікі, которые мы можам паглядзець пад Варшавай, гэта розніца будзе ў тым, што людзі ў адной мясцовасці могуць, у іх ёсць канкрэтныя магчымасці ўплываць на тыя рашэнні, якія прымаюцца на мясцовым узроўні. І гэта рашэнні такія, которые сапраўды маюць вагу. Гэта у адной мясцовасці. У другой мясцовасці фармальна таксама у жыхароў ёсць магчымасць ўплываць на тое асяроддзе, у якім яны пражываюць. Але фактычна людзі не могуць уплываць ні на рашэнні, якія прымаюцца, ні на якасць гэтых рашэнняў у сэнсе таго, што закон, который падзяляе тыя ці іншыя сферы паміж уладай цэнтральнай і уладай рэгіянальнай і уладай мясцовай, у адной краіне ён канцэнтруе ўвагу на лакальных, сельскіх, скажем так, прасторах, а ў другой краіне ён усе важныя пытанні ўздымае ў бок улады цэнтральнай. Таму розніца тут ёсць сапраўды прынцыповая. Яна, хаця фармальна мы можам заўважыць, што ў дзвюх краінах такое дзеленне на цэнтр, там, рэспубліка, вобласць і раён, яно вельмі падобнае.
Ну, зразумела, калі я рыхтаваўся да нашай сустрэчы, я палічыў лічбы, і вось той бюджэт, які ідзе з агульнага кансалідаванага бюджэта краіны на мясцовы менавіта ўзровень, ён у Польшы і ў Беларусі вельмі падобны, там каля 40% плюс-мінус, але у Беларусі ўсе нашы райвыканкамы, яны стратныя. То бок гэта адбываецца менавіта тое, што вы казалі, адразу ўсе грошы збіраюцца туды наверх, а потым праз трансферы вось гэтая высокая кіраўніцтва вырашае, куды накіраваць грошы, а каму як быццам не даць грошай, каму яны не патрэбны. А ў Польшы гэта ўсё закрэплена законам, і гэта ўсё грошы мясцовыя, якія немагчыма адабраць неяк у гэтых мясцовых саветах мясцовага галавы. Але як гэта адбываецца на практыке? Вось вы пісалі прыклад, як адбываецца узгадненне будаўніцтва у нейкім асобным месцы, што вельмі так жыхары уважліва сочаць, каб не было, не ведаю, ці карупцыі, ці не забудавалі нешта, што парушыць горад. Я ведаю, як гэта адбываецца ў Мінску ці ў іншых гарадах Беларусі. Гэта рашэнне выканкама, гэта можа быць рашэнне Лукашенка, і самыя жыхары не могуць ніяк паўплываць гэта, яны просто прымаюць ці не прымаюць рашэння. У крайнім выпадку яны могуць паскардзіцца Качанавай, не болей за тое. Як гэта адбываецца ў Польшы? Тут на самой справе гэта адное з такіх найважнейшых пытанняў, на якія могуць уплываць жыхары той ці іншай мясцовасці. І тут адразу так крыху ў бок глянем, не грамадзяне, а жыхары. То бок нават калі ты прыехаў там з Беларусі. Як вы? Як я. І якому тутай да пашпарта ці да якога грамадзянства, нават калі б я і хацеў і там прымаў нейкія намаганні, то яшчэ там можа 10, 15, 30, ніхто не ведае колькі год. Але ты просто тут жывеш, то ты можаш уплываць на значную колькасць менавіта тых пытанняў, которые разглядаюцца тутай у тваёй мясцовасці. Табе для гэтага не трэба мець пашпарт, табе для гэтага не трэба мець нейкі там нейкую даведку з выканкама, што ты правераны, пераправераны і можаш тут уплываць на мясцовыя рашэнні. Не, жывеш, плаціш тутай падаткі, гэта аўтаматычна азначае, што ты тутай плаціш падаткі. Гэта азначае, што з таго асноўнага падатку, які плаціць кожная фізічная асоба, там каля 30% застаецца тутай у той мясцовасці, у которой ты жывеш, значыцца, ты можаш свабодна выказвацца і прымаць удзел у тым, каб гэтыя грошы выдаткоўвалі ў той ці іншы бок. Гэта значыцца, што ты можаш падаваць свой голас на конт таго, наколькі табе тутай прыемна, непрыемна, што карысна, што не карысна. І як дакладна вы апісвалі нейкі такі асобны выпадак, калі вы узгаднілі ці не ўзгаднілі забудову? І гэта тэма, который датычы не толькі таго нейкай там малой архітэктурнай форме ў парку. Напрыклад, у Константине буйны застройшчык Архэ, кампанія такая вельмі вялікія, ён выкупіў недзе там 3, 5, 7, не памятаю гадоў таму вялікі такую дзялку, так 60 гектараў. І у яго адразу, калі ён ужо выкупаў гэтую землю, то ён ужо меў там у сябе нейкія там планы па забудове. І частка гэтай забудовы мешкальная, не толькі там нейкія музей, так, а насыціць гэтую землю мешканнямі, паставіць кватэры, 10 тысяч жыхароў дадаць у 17-тысячны, там 20-тысячны Константин. І ёсць асобныя этапы, ёсць асобная працэдура.
Не такая фармальная, што ў актавай зале збіраюцца там 10, 30, 50 ахвочых паслухаць, што там гэты застройшчык нам прынёс. Бо мы ж разумеем, што па законе павінны быць грамадскае абмеркаванне, так, але ж што мы тут абмеркуем, што мы тут не абмеркуем, усё роўна гэта ўсё будзе выглядаць як протакол падпісаны, факт у нашай той рэчаіснасці беларускай мае значэнне сам факт абмеркавання. А што вы там... Не рашэнне. Не рашэнне, бо там рашэнне ж не прымаецца. Праводзіцца факт. Є нейкія заўвагі. Ну, добра, заўвагі мы ў пратакол унеслі, там такая заўвага, сякая заўвага. Потым мы на гэтыя заўвагі і генеральны, хто там распрацоўшчык гэтага плану, ён і падрыхтуе пісьменны адказ. У гэтай рэчаіснасці польскай трохі інакш. Ёсць закон, который патрабуе таго, каб не толькі прайшлі такія грамадскія слуханні на тэмат таго, што мы будуем, чаму, як гэта паўплывае, а як вы гэтых 10 000 чалавек плануеце давесці да Варшавы. Ну, зразумела, што гэта ўсе людзі, якія будуць, так, яны тут будуць жыць, плаціць тут і свае падаткі, але як яны будуць ехаць? Сёння ўжо коркі гэтыя стаяць, а заўтра што будзе? А чакайце, не, давайте, мы тут з вами по пунктам будзем размаўляць. І на самой справе не толькі сам факт гэтай размовы з забудоўшчыкам мае значэнне яшчэ тое, ці гэтая грамадскасць, якая сабралася, як яна выкажа сваю думку на тэмат таго, што яны сёння пачулі ад забудоўшчыка. Бо калі тое, што яны сёння пачулі, іх не пераканае, адбудзецца другі этап, такі, на которым забудоўшчык павінен даказаць, што ён мае рацыю. І далей, што адбываецца з гэтым рашэннем гэтай грамадскасці? Рашэнне гэтай грамадскасці ідзе да мясцовай рады. Но мясцовая рада таксама абраная нармальнымі дэмакратычнымі выбарамі жыхарамі. І тут мы атрымліваем што? І мясцовая рада, которая бачыць, што жыхары уз'яднаныя, не тыя там 50 ці там 150 чалавек, якія прысутнічаюць падчас размовы, але ж сёння усе магчымасці для таго, каб услышаць і 1000, і 5000 яны ўсе ёсць. І гэта будуць прадстаўнікі, людзі, якія прыйшлі там ад свайго аседля, са свайго паўнаважаныя там ад нейкага дому. І гэтыя радныя, яны слухаюць каго? Яны слухаюць гэтых сваіх выбаршчыкаў, бо праз год, 3-5 гэтыя людзі будуць галасаваць ці то за мяне Агнешку, ці то за мяне там нейкага Паўла. І калі я не прыслухаюся да іх, а прыслухаюся да прадстаўніка забудоўшчыка, там недзе ў калідоры мы паразмаўлялі. Што таксама бывае ў Польшы? Ну, гэта чалавечая прырода. Але што, я страчу свой мандат, бо ў мяне не будзе аргументаў сказаць, чаму я прагаласаваў менавіта так, бо тыя пытанні, которые былі ўзняты на гэтым грамадскім абмеркаванні, яны не былі зняты. І ў гэтым самым Канстанціне мы на сёння маем, што прайшло ўжо 2 этапы такіх абмеркаванняў, і яны не далі магчымасці забудоўшчыку распачаць другі этап той самай вялікай разбудовы і менавіта той самай мешкальны. Але пару гадоў таму у Польшчы менавіта таму, што часта грамадскія слуханні блакіравалі
развіццё разбудову гэтых гарадоў быў прыняты адмысловы закон, который дазволіў прымаць да ўвагі, але не ўсё прымаць, але такім чынам, што абавязана мясцовая ўлада абавязана, калі ў свой час там адмысловая частку праекта была забудоўшчыкам зроблена, то хочаце вы там, не хочаце, але дазвол на будову вы павінны даць. І такой дазвол, ён скончваецца ў ліпцы гэтага году. І калі... Ну, гэта было такое часовае рашэнне, каб не блакаваць цалкам, агульнае далей будзе... Ён зноў вернецца ў той этап, калі людзі будуць зноў там дзесьці блакаваць, дзесьці не, бо у нашым канкрэтным выпадку, пра который мы гаворым, людзі кажуць, ну окей, добра, будуйце, там яшчэ фактычна яшчэ такі невялічкі горад на 10 тысяч чалавек, але збудуйце яшчэ одну трасу да абвадніцы варшаўскай. За кошт каго? Ну вось, і тут забудоўшчык кажа, мне тут не ўпісваецца. Ну, мы разумеем, колькі каштуе траса. Але ёсць улада не толькі мясцовая горада ці там павяту, есть яшчэ улада вышэйшая. І там у іх нейкія рэсурсы ёсць запланаваныя пад гэтую разбудову, бо гэта не так, што калі вы тут яшчэ 5 дамоў паставіце, то ўсё, Канстанцін не даедзе да Варшавы. Все разумеюць, што ён і сёння так цяжка даязджае. Ну, для нашых гледачэй, вось з якім горадам можна ці... малым горадам параўнаць Канстанцін? Гэта што, як Заслаўль ці як Смалявічы? Ну, лічыце, там недзе каля 20 тысячаў чалавек. Ну, гэта сённяшні Смалявіч. Можа быць, так, блізка. Гэта ў асноўным не мала шматпавярховых дамоў, мала. У асноўным гэта такая забудова, як у Смалявічах. Я добра ведаю, што Смалявічы. Я так само памятаю. У мяне там было прадпрыемства, я туды ездзіў. Калісьці. Таму мы абодва добра памятаем, што такое Смалявічы. І вось мы разумеем, што нягледзячы на Канстанцін не з'яўляецца нейкім афіцыйным горадам-спадарожнікам Варшавы, але тым не менш 10 тысяч жыхароў новых, гэта вельмі вялікая лічба, і я разумею, чаму жыхары могуць быць супраць, таму што гэта сапраўды паўплывае на жыццё горада, гэта дадатковыя некія такія месцы ў дзіцячых садках, дадатковыя там напружанне для, ну, агулам для такой грамадскай сферы. Вельмі цікава, але акрамя, канешне, будоўлі, што з'яўляецца для такіх гарадоў пад сталіцамі, што ў Менску, што ў Варшаве, такім цікавым, уважным такім пытанням ёсць яшчэ, канешне, мясцовы бюджэт. І тое, што вы пісалі ў сябе ў допісах, што бюджэт, напрыклад, горада Пясэчна, які ўжо 84 тысячы чалавек, гэта параўнальна з Жодзіна, але ў разліку на чалавека бюджэт у 5 разоў болей у Пясэчна, у польскага горада, чым у Жодзіне, нягледзячы на тое, што у Пясэчна няма ніякіх буйных дзяржаўных заводаў, там не дзяржаўных буйных заводаў таксама няма. Гэта проста горад, спальнік, які плаціць падаткі, і вось яны фармуюць бюджэт у 5 разоў болей. І калі я палічыў лічбы агульныя па Польшы цалкам такое становішча, што бюджэт у 5 разоў болей. Як гэта адбіваецца на жыцці мясцовым? Гэта должно, ведаеце, куды ідуць гэтыя 5 разоў болей грошай, як гэта выглядае на практыке? Тут цікавая рэч. На самой справе так лоб у лоб параўнаць вельмі цяжка. Не атрымліваецца нават, таму што розныя прынцыпы і падыходы пры фарміраванні гэтых самых бюджэтаў. Як пры фарміраванні, так і пры размеркаванні. Атрымліваецца так, што
у нашай той рэчаіснасці беларускай што атрымліваецца? Атрымліваецца так, што рэспубліка як пыласос выцягвае рэсурсы ў цэнтр, плануе як, што, куды, каму, як размеркаваць і раздае значную частку тых рэсурсаў, якую яна сабрала знізу. І той умоўны смалявічскі райвыканкам, ён аперуе не тымі вольнымі грашыма, запланаватымі ў рамках мясцовага бюджэта, который ён сабраў з мясцовых грамадзян і прадпрыемстваў, ён фактычна аперуе тымі рашэннямі аб выдзяленні бюджэта на тую ці іншую справу. Гэтая справа можа быць цудоўная, добра запланаваная, добра распрацаваная. Ну, напрыклад, 10 гадоў таму пачалі будаваць з смалявічаў горад-спадарожнік. І чым... Слухайте, гэта моя улюбленая тэма, тому что у нас были такие планы. Планы, цудоўна, мне, ведаеце, Сергей, мне глава райвыканкама распавядаў у 2012 годзе, што ў Смалявічы праз 7 гадоў будзе жыць 70 тысяч жыхароў. Так, цудоўна. І электрычка туды будзе ездзіць. І мы тут пабудуем горад-сад, другі горад-сад. І ўсё, я прашу заўважыць, все было запланавана. Умныя людзі. Была дзяржаўная праграма. І ў рэспублікі, і ў адміністрацыях усіх узроўняў, і ў правительстве, і дзе толькі не, ўсё зрабілі, і прэміі атрымалі. І банкі ўключыліся ў праграмы там крэдытавання і так далей, і так далей. Але што-то пайшло не так. Здаецца, нешта пайшло не так. Таму што Смалявічы ёсць, а горада-спадарожніка, здаецца, няма за 15 амаль што гадоў. Тут трохі іначай. Тут атрымліваецца так, што значную частку, як мы казалі, значную частку рэсурсаў фінансавых і ад прадпрыемстваў, і ад людзей, яны збіраюцца, канкрэтна збіраюцца тутай на мясцовым узроўні. Нікуды не ідуць. Не, яны не ідуць. Казіны кудысьці. Так. І гэты мясцовы выканкам, назовем яго так, гэты мясцовы выканкам аперуе жывымі грашыма. Не рашэннямі і абяцаннямі, якія сёння, змаглі. Завтра у нас новыя у нас, мы на Марс летим разам з Маскам. А тутай не, тутай яно гэта нашае. І калі нам не хапае вялікі праект, напрыклад, новую школу. Вось мы разбудавалі там вёску, там прыйшлі забудоўшчыкі, маленькія, вялікія, яны гэтыя ўсе паля забудавалі гэтымі аседлямі. Добра, окей, то павінна быць школа. Школа. Нам са сваіх мы школу не збудуем, нам не хапае. Мы звяртаемся да цэнтральнай улады і кажам, тут палова нашых, і дайце нам яшчэ палову. Калі так, то трымайце яшчэ палову. Яшчэ можа быць такі фундуш еўрапейскі, які пацягваецца, але гэта ўвогуле не абавязкова. Мае значэнне, што разбудова дарог, разбудова камунікацый, садкоў, школ і так далей, гэта ўсё на плячах гэтага мясцовага райвыканкама. Ён не сидзіць і не чакае, што калі дадуць, у гэтай пяцігодкі нам не далі. Чакаем наступную і будзем там будаваць праз, ці там нехта прыйдзе, будзе нам тут будаваць. Не, будуем мы, будуем за свае. І мы зацікаўлены ў тым, каб прыцягнуць на сваю тэрыторыю людзей, бо яны плацяць. І бізнесы, бо яны плацяць. Чаму? Таму, што гэтыя грошы ў нас застаюцца. І мы можам, маючы сваіх 50%, мы яшчэ можам у краіны запрасіць і атрымаць на нейкія буйныя праекты, на разбудову
другие 50%. І таму сярод гмінаў ідзе бойка за то, каб прыцягнуць той ці іншы бізнес і даць яму такія умовы, каб ён сюды прыйшоў. І мы кажам не пра нейкую там шинамонтаж. Мы говорим про буйный бизнес. Там у меня есть пост, который я присвятил такому вядомому, одному з найвеликших, я там не ведаю, ці там в Усходній Європі, ці в Європі, аквапарк, як он там называется. Все там были. На сан как-то? Так, сан... Лебяжі. Так. Падваршаўскія лебяжы, там можа ён 5 ці 10 там разоў больше. Але там вялікая і цікавая гісторыя, калі на працягу некалькіх гадоў розныя гміны з мазавецкага ваяводства вялі бойку паміж сабою на тое, каб прыцягнуць гэтага інвестара на сваю тэрыторыю. І што цікава, людзі на вот такіх грамадскіх абмеркаваннях адной з падваршаўскіх гмін у павеце Песачнянскім яны заблакавалі магчымасць пабудовы гэтага лебяжага тутай бліжэй да Варшавы. Чаму? Таму што мы не хочам. Мы не хочам, хай ён недзе ўдры, а там у іх усё і доступ да вады, і транспарт, і ўсё там. Але тая гміна, которая атрымала у рэшце рэшт атрымала магчыма тое, што ён там стаў забудаваны, яна сёння шыкуе. Таму што мільёны злотых штомесяц праходзяць праз гэты аб'ект, і кавалачак гэтага ад падатку на прыбытак ён асядае менавіта ў гэтай гміне. І таму зацікаўленасць людзей яна не праз нейкія а вы ж давайте, а вы стремитесь. Не, гэта арганічны такі працэс. Людзі разумеюць, так, калі мы будзем прыцягваць бізнес, калі мы будзем умовы для гэтага бізнеса і для гэтых людзей создаваць, калі мы будзем, тут у нас і з дарогай будзе добра, і з транспартам, і грамадскім, і так далей, то людзі будуць ехаць. Мы будзем, усе мы, хто тут жывем, будзем жыць яшчэ лепш. І цудоўна, добра, давайте. Але такое стаўленне патрабуе, ведаеце, адказнасці, адчування, што гэта тваё, што гэта твоя земля, твой раён, твоя гэта, не ведаю, школа, дарогі і так далее. Гэта ўсё маё, і я вырашаю, як з гэтым быць. І мне падаецца, што зараз у Беларусі, на жаль, у Беларусі ёсць такое адчуванне, што гэта ўсё не маё. Яно дзяржаўнае, яна вырашае. Так. Але, ведаеце, я павінен зрабіць малую паузу і патлумачыць нашым гледачам адну рэч, якую сказаў Сергей, аб нейкіх еўрапейскіх фондах, якія могуць у чымсьці дапамагчы. У беларускай прапагандзе існуе такі тэзіс аб тым, што Еўропа ўкладае нейкую вялікую частку грошай у Польшы, таму у Польшы так усё добра. Глядзіце, у Польшы зараз агульны памер эканомікі больш за 1 трыльён. Гэта 20-я краіна ў свеце. Тое, што абмяркоўвалі агульны дзяржаўны бюджэт 320 мільярдаў еўра на гэты год. І датацыі з еўразвяза, апошнія лічбы не сённяшнія, не дакладныя, але былі каля 14 мільярдаў долараў, але ў гэты ж час Польша самая пералічвала ў Брюссель каля 6-7 мільярдаў долараў. То бок чыстыя датацыі былі каля 6-7 мільярдаў долараў у параўнанні з эканомікай у трыльён і з бюджэтам 320 мільярдаў долараў. То бок, датацыі, можа 20% ад всяго бюджэта, яны не ўплываюць цалкам. Але на асобныя рэчы, на падтрымку, у тым ліку нейкіх інфраструктурных праектаў, яны сапраўды дапамагаюць. Але мы вернемся да нашай размовы, і вось у нас ёсць бюджэт, які сфармаваны вось такім чынам, але як унутры, як вырашаецца, куды яго накіраваць? Хто вырашае, куды накіроўваецца далей гэты бюджэт, які сабраны таксама з таго самага лебяжага, але падваршаўскага?
Мясцовы бюджэт гэта цалкам празрыстая рэч. Вось калі ты захочаш сёння паглядзець бюджэт нашага Жодзіна ці то Бараўляну, тебе нічога не атрымаецца. Просто няма інфармацыі такой. А вось сёння ў гэтыя дні праходзяць рада, мясцовая рада ў Канстанціне, дзе штогод ёсць такая норма у законе, што мэр, назовем яго так, мэр горада штогод павінен даць грамадзе адповедь. А на якім мы свеце знаходзімся? Што ў нас ёсць, чаго няма? Колькі грошай мы сабралі? Які быў план? Які факт? Што атрымалася? Што не атрымалася? І гэтак далей. Так вось, сёння там учора ці пазаўчора быў першы дзень, як радныя слухалі бурмістра Канстанціна, і другі дзень будзе ці то заўтра, ці там які дзень, няма розніцы. Дык вось, 20 PDF файлаў. Справаздача бурмістра перед радай. На сайце, калі ласка, ты можаш. Яна з'явілася не ўчора, гэтая справаздача. Яна загадзя з'яўляецца 20, плюс нейкія там дадаткі. Я ўжо не глядзеў. Добра, окей, добра. А што я? А ў законе напісана, што калі я, як фізічная асоба, маю пытанне да гэтай справаздачы і лічу, што тут нешта гэты бурмістр тут муціць, верціць, не туды, у мяне ёсць магчымасць па гэтай справаздачы задаваць пытанні, мець адказы і пытанні такія. А як гэта тэхнічна выглядае? Як задаць пытанне? Тэхнічна гэта выглядае так, што там залежыць ад колькасці жыхароў у гэтым горадзе. Там да 20 000 больш, нешта так. Калі да 20 000 чалавек пражывае ў гэтым горадзе, то ты можаш сабраць яшчэ 10 чалавек, якія тебе падтрымаюць у тым, што гэтае пытанне сапраўды мае нейкую вагу. І гэта ты накіроўваеш у раду, і рада ўжо разглядае значыцца гэтую справаздачу, і гэтыя пытанні ўсе задаюцца. І гэтая справаздача ідзе онлайн. То бок кожны жыхар. Зараз разрыў мозгаў у беларусаў, якія жадалі бы паглядзець справаздачу кіраўніка Менска онлайн. Ладно, кіраўнік Менска. Возьмем так ніжэй. Кіраўнік Смалявіч. Гэта чалавек, зараз можа гэта яна, але я яшчэ такога Забродскага помню. Михаил Гаврилович. Так. Крэпкі хозяйственник. Крэпкі, очень крэпкі. Так, і вось я памятаю, што гэта чалавек, гэта маленькі гарадзюлька, так? Так. Ты яго павінен штодзень, ён там жыве. Ты яго павінен штодзень сустракаць у краме, там у еўраопце у яком, там ці што. Ён жа там не з космоса прылятае. Нешта есть. Там ён тут і жыве на гэтай вуліцы, тут і ходзяць яго дзеці, ці там унукі ўжо да школы і гэтак далей. Гэта камунікацыя, яна адбываецца штодня. І таму, мы яго абіраем. Яго не Шапіра у той час прызначае. І нават не прэзідэнт. Матка боска Константовска. Як забылі запытацца. Мы без яго тут можам, нас тут 20 000 чалавек жыве, мы неяк можам разабрацца. Ці то нам Пупкін, ці то некі яшчэ... Загорцаў. Так. Можа быць. Запісалі ў ворагі народа. І вайна пачалася, і ён там у Крыме сядзеў. Я ведаю. Дык вось. І то бок гэты чалавек, які з намі жыве. Можа, яго і бацька тут жыў. А можа, і бабця там, за рогам, за вуглом жыла. То бок мы то адзін другога ведаем. І нам не тое, што мяне ў гэты услоўны лунінец сюды прызначыў сваім указам са Шклова.
Потым яшчэ праз 2 гады я з'еду ў нейкія там навал... Зам. Праз 2 гады ты пойдзеш наверху аблвыканкам, нейкім замам па хамамам і так далей будзеш будаваць сваю кар'еру. Калі не сядзеш, конечно. А тут не так. А тут ты так атрымліваецца, што ты з гэтымі людзьмі жывеш. Штодня сутыкаешься вочы ў вочы ў краме, і яны могуць пытаць: слухай, Анджей, а co ты там? І ты павінен нешта ім адказваць. Так. І вось атрымліваецца такім чынам, што сёння ён мае справаздачу, ён гэтую справаздачу па-лацінску абсультórыум, нешта так. І ён гэтую справаздачу гэта як вотум даверу. З боку радных, з боку рады. З боку рады, але і, як я казаў, усе жыхары могуць уплываць на разгляданне гэтай справаздачы. І што вельмі важна, гэтыя ж радныя, яны таксама абраныя. І яны таксама, калі яны ідуць нейкія не ў той бок і пачынаюць палітычную гульню і проста пытаюцца недзе нацягнуць нейкія там пытанні да гэтага бурмістра, который ўвогуле там людзям окей з ім, ну так добра, ён жа таксама маўчаць не будзе, ён жа не Павлік Мороз, не Марат Казій. На гэтым узроўні адбываецца нармальнае палітычнае жыццё. Людзі паміж сабою з дзяцінства, са школы, бо гэтыя ўсе інстытуцыі, яны са школы працуюць, яны вучацца камунікаваць. Камунікаваць не толькі на той тэмат, што дарагія мои, нічога не магу сказаць, нічога не магу зрабіць, прабачце, але Варшава, ўсё там. Не, так не атрымаецца. І не атрымаецца сказаць, што ты хто такой? Я цябе не ведаю. Ідзі адсюль. Бо ён тут жыве. Бо яго не абяруць там з гуры кальвары. Ён будзе мясцовы, таму што, слухайце, мы ж тут усе разам. Мы ж для сябе робім. Мы ж не для справаздачы прэзідэнта робім. Мы, для сябе. А калі для сябе, то нам не патрэбен. Хто там? Туск или хто? Я не ведаю нават. Нема значэння. Туск зараз прэм'ер. Прэзідэнт Кароль Навроцкі. Так. Але тутай, у гэтым горадзе, і ў тысячах іншых гарадоў ввогуле няма ніякага значэння. Туск, Навроцкі. І ў гэтым моц сістэмы. Конечно. У мяне такая думка, што вось гэты выраз, які чуюць тут часцяком, чуюць і беларусы, і украінцы, польска для палякаў, мне здаецца, гэта карані у гэтага выразу менавіта адсюль. Польская, то земля для палякаў, для людзей, якія тут жывуць. Гэта не значыцца, што ты там па пашпарту ці па крыві нейкай павінен быць. Не, калі ты тут жывеш і ты ўносіш у свой унёсак у развіццё гэтага краю, то гэты край аддае табе тым самым. Ён таксама цябе падтрымлівае. Вось у гэтым сэнс. І людзі трымаюцца сваёй зямлі, таму што яны адчуваюць адваротную сувязь. Не з нейкім там Натальей Івановнай у тик-току, а яны адчуваюць гэтую адваротную сувязь штодня у гэтых размовах, камунікацыях і магчымасці ўплываць і на грошы, і на рашэнні, і на увогуле на арганізацыю жыцця у той ці іншай лакальнай мясцовасці. Хацеў адное пытанне, якое датычыцца менавіта адной тэмы.
У Польшы у рамках такого мясцовага бюджэта заўжды ёсць такі кавалачак, якія самыя людзі абіраюць куды накіраваць. Ну такі вось, я не памятаю, як ён завецка, але такі бюджэт грамадзянскага удзела. Ну так. Вось на вашым прыкладзе, ці ён быў і як адбывалася абмеркаванне, куды вось гэты малы кавалачак накіраваць? Ёсць два механізмы для населеных пунктаў малых, як вёска, і населеных пунктаў вялікіх, як горад. Як гэта адбываецца у вёсцы? У вёсцы ёсць сход. Ёсць солтыс, ну, староста по-нашаму, так, солтыс. Гэта старшы па вёсцы. Гэта не некая там пазіцыя, якая мае дачыненне да там выканаўчай улады. Не, гэта людзі абралі, ось, Мажэна, будзеш солтысам у нас. Ну, добра, буду, окей. Грамадзянская такая праца. І вось аднойчы адбываецца такім чынам, што солтыс збірае гэты грамадзянскі ход, то бок усіх жадаючых жыхароў, усіх жадаючых паўдзельнічаць у размеркаванні гэтага бюджэту жыхароў вёскі. І кажа, слухайце, па закону нам належыць канкрэтны кавалачак грошаў з тых падаткаў, якія сабрала наша гміна. Ён разлічваецца ад колькасці жыхароў нашай вёскі. Ну, напрыклад, які там можа быць, якая можа быць сума? Так, ну што там, у нас 600 чалавек, і там недзе 60 тысяч злотых. Ну, каля 15 тысяч еўра. Ну, так. Гэта сума такая, не тое, каб малая, але і невялікая. Але яна і невялікая, так. Ну і вось што будзем рабіць з гэтымі грашыма? А давайте зробім там асвятленне навагодняе, там, на Новы рок там павесім нейкія там. А давайте выставу нейкую там зробім фотаздымкаў з гісторыі нашай вёскі. А давайте зробім там, паставім на прыпынках аўтобусных, паставім там гэтыя мусорныя бакі. І ўсе сядзяць, так, гэта добра, прагаласавалі, у пратакол унеслі. І потым гэты пратакол ідзе ў гміну. Не ў гміна, а там у павят. Ці то ў гміну, няма значэння. І там яна ўжо можа сказаць, не, гэта вы тут вырашылі раздаць кожнаму по 50 злотых, не канае. Трэба, каб... Чорт побери. Трэба, каб быў... Ну, сэнс агульны. Сэнс агульны, так. Вось тут вы вырашылі высадзіць дрэвы. Добра, гэта плюсик ставім, гэта мы ўзгадняем. То бок, павят можа, ці там гміна можа нешта прыняць, можа нешта у бок. Гэта у вёсцы. Людзі непасрэдна збіраюцца, вочы ў вочы абмяркоўваюць. Слухай, ну заўжды ёсць такая праблема, што вось такая грамадзянская адказнасць ёсць зусім не ва ўсіх. Зусім не ва ўсіх. Мы бачым, як ведаеш, даже нават на гэтыя выбары вот, у Венгрыі, якія вырашалі ўсё, але прыйшло на гэтыя выбары каля 70% насельніцтва, ну, выбаршчыкаў. То бок азначае, што для 30% гэтыя самыя важныя выбары не значылі нічога. І гэта, я разумею, што і ў вёскі будзе вось гэтае абмеркаванне гэтага малога бюджэту, яно не цікавіць все 600 чалавек. Колькі чалавек прыходзіць на такое абмеркаванне? Ну вось, у нас было 35. То бок 5%, як заўжды, вырашалі за ўсіх астатніх. 5%, так, а ўсіх усё задавальняе. Але калі вось на днях у нас было такое шкаленне па-польску, гэта вучоба. Навучэнне, адукацыя. Так, на тему там бяспекі, то сабралося больш, чым за 60 чалавек, то есть 10%. Ну так. Але людзі маюць магчымасць, гэта самое. Калі гэта не малая вёска, калі гэта вялікае нешта. Горад Пясэчны. Горад Пясэчны, ці горад Константин Езёрны. Недзе там у лютым на інтэрнэт-старонцы з'яўляецца такая інфармацыя, што, дродзы,
можете свае значыцца ідэі, якія як бы вы хацелі палепшыць наш горад, Агульнае жыццё, так. наше агульнае жыццё, вы можете складаць вось по гэтай інструкцыі можете прапанаваць свой праект для рэалізацыі за кошт грошаў мясцовага бюджэту. Вось у гэтым годзе і Канстантин, і Пясэчна выдалі на гэтае там крыху больш за 1 000 000 злотых. То есть 1 200 000 злотых, недзе так. 1 200 000 злотых. Ну, это трохи более за 200 000 евро. Так, 200 000 евро. Колькасць гэтых праектаў, которые прымаюцца да рэалізацыі, яна не абмежаваная. Гэта Не можа да быць... рэалізацыі, а да конкурса на выбор. Так. Ну, і да конкурсу, і да рэалізацыі. Да рэалізацыі яны... Ёсць там сістэма галасавання, людзі галасуюць. Вось гэта так. То бок, глядзі, 50 чалавек прапанавалі свае нейкія праекты. Все, унеслі, все там распісана на старонке гэта. А далей ідзе этап збору галасоў за гэты ці іншы праект. І рада мясцовая не можа адхіліць гэты праект і не можа яго пададвінуць, сказаць: чакайце, вось у нас тут 50 праектаў, гэтыя мы лічым яны добрыя, важныя, гэтыя мы вось уверх падымем, а гэтыя не, ну нейка, ну што тут, ну дзеці нейкія составлялі, ну давайте праігнаруем. Не, такого няма. Все 50 маюць роўны шанец. А што далей адбываецца? А далей ты можаш узяць, раздрукаваць падпісны ліст і пайсці по суседзях збіраць подпісы за свой праект. І тебе не прыйдзе амон з табой. І нічога табе за гэта не будзе. Гэта першае. І па-другое, у гэтым годзе, гляджу, яны ўжо далі магчымасць збіраць такія подпісы праз інтэрнэт-старонку. І тыя праекты, якія набралі больш за ўсё галасоў у межах бюджэту, яны атрымліваюць падтрымку і рэалізуюцца. А на наступны год рада несе справаздачу. Як дапамагла яна людзям грашыма, арганізацыйна, метадычна і так далей рэалізаваць гэтыя праекты. То есть так вось людзі і такім чынам. Але то есть, гэта ўсё на паперы добра. Але я паглядзеў практыку, як гэтыя праекты, ну якія фактычна праекты рэалізуюцца. Ну і зразумела, што калі школа номер там 3 хоча, каб за конт гэтага абывательскага бюджэту, значыцца, на спартыўнай пляцоўцы з'явілася нейкая там трыбуна, якая каштуе там 200 000 злотых, то на пазашкольных, пазакласных гэтых, калі бацькі збіраюцца там, то яны все падпісваюць, і ты не пераб'еш. Ну, гэта ж і ёсць народнае галасаванне. Ну так, людзі ж галасуюць. У іх доступ да... Раней яшчэ я гляджу, што ў мінулыя гады не было магчымасці праз інтэрнэт збіраць. Ну, так. То бок у школе подпісы сабраць можна. Прайсці тысячы гэтых падвор'яў немагчыма. Ну, але ж гэта сучаснае жыццё. Зараз ужо праз інтэрнэт. Таму, калі у вас ёсць добры цікавы праект, то у вас з'явіўся шанс сабраць, калі не праз абыход сваіх суседзяў, то праз інтэрнэт. Новыя сучасныя тэхналогіі, нармальна. Ну, так. Як павінна працаваць. Добра, Сергей, дзякуй вялікі за цікавы такі расказ. Спадзяюся, будзе нейкая новая інфармацыя. Спадзяюся, што нашы гледачы напішуць да вас пытанне, як да чалавека, які рэальна ў гэтым жыве, а мы абавязкова адпавядзем на гэтае пытанне. А вам, паважаныя гледачы, я ведаеце, што хацеў сказаць, што, канешне, ёсць у нас у дэмакратычных сілах людзі, якія распрацоўваюць буйныя законы аб мясцовым самакіраванні. Там шмат старонак, это такая юрыдычная праца, але мне падавалася, што яна такая вельмі сумная, і мне было жаданне сёння паразмаўляць з вами разам з нашым экспертам о сапраўдным жыцці, для чаго гэта
патрэбны, для чаго гэтыя законы ввогуле патрэбны, чаму мясцовае самакіраванне гэта такі фундамент грамадства, не толькі дэмакратыі, а агулам дзяржавы. На ём яна стаіць, а ніяк не на моцнай вертыкалі прэзідэнцкай улады. Пішыце свае пытанні. Дзякую вам вялікі за тое, што пасмотрелі нашае відэо. Сустрэнемся ў новым выпуску, в новым выданні «Беларусь пасля Лукашэнкі». Пакуль.